А зараз мы пабачым, як друкавалася Біблія ў 16 стагоддзі. Вось ёсць друкарскі варштат, ёсць друкар, які рабіў матрыцу. На матрыцы быў тэкст. Тэкст з літараў, спецыяльныя мастакі, яны выраблялі шрыфты. Гэта матрыца, яна змяшчалася ў рамку. У рамку таксама клалася папера. Спецыяльная папера зробленая, якая прыціскалася спецыяльным элементам друкарскага прэса. Пазней гэты прэс з дапамогай друкарскага вінта прыціскаўся да матрыцы. І атрымлівалася так, што намазаная атрамантам матрыца, яна пакідала адбітак пад уплывам друкарскага прэсу на аркушы паперы. І зараз мы паглядзім, што надрукаваў друкар. Калі ласка, малітва «Ойча наш» нашай беларускай мовай, але шрыфтом 16 стагоддзя. Мы можам сказаць, што гэты шрыфт вельмі падобны да шрыфта Францыска Скарыны і Сымона Буднага.